Адзін, панове, дзядзька мне распавёў аб тым, што ў нас на Беларусі вось паміж Карэлічамі і мірам дзесьці нейкі шляхціч пабудаваў сабе палац быў. І пабудаваў яго на нейкія дзіўныя, кажуць, грошы, бо з роду ён быў беднага. Але шляхціч той служыў у войску Напалеона. І ёсць такая думка, што гэты палац ён пабудаваў на знакаміты напалеонаўскі скарб, які быў вывезены з Расіі. І я падумаў, а ці не пайсці мне туды і не разабрацца з гэтай цёмнай гісторыяй? Ну вось мы на месцы. Дзень добры, панове. Вёска Першамайскі. А знаходзіцца гэта вёска ў Карэліцкім раёне Гродзенскай вобласці. Былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, праўда, раней гэта вёсачка звалася зусім не Першамайскі, а вёсачка гэта звалася Вобрына. Прыгожая старая назова. Тут ёсць яшчэ малое Вобрына, Вялікае Вобрына, а гэта проста Вобрына. Дык вось тут, у гэтым, панове, Вобрына, значыцца, і быў той знакаміты панскі палац. Ну дык што, пойдзем разведаваць нашую гісторыю. А чаму гэтую вёсачку назвалі вось Вобрына? Тут мясцовы люд распавёў такую мне гісторыю, значыцца. Ну, яны кажуць, што калісьці даўным-даўно людзі тут у гэтай вёсачцы жылі вельмі бедна. Але з'явіўся раптам дзядзька нейкі такі, кажуць, заможны, харошы дзядзька, які ўзяў і выкапаў канаву. І гэтай канавай злучыў мясцовую рэчку Вобрынка з Нёманам. І вось людзі гэтай вёсачкі па гэтай канаве пачалі збожжа сплаўляць, значыцца, у Яремічу вось сюды недалёка, на Нёман, а там па Нёмане у Балтыйскае мора, там пайшоў гандаль з замежжам ужо. Ну і люд пачаў тут жыць вельмі добра. Ну а дзядзьку таго звалі, значыцца, который канаву гэтую выкапаў, пан Вобрынскі. І, магчыма, паважанае панства, гэта чыстая праўда. Таму што першы уладар вось гэтых зямель быў такі Іван Харитонович Вобрынскі. Ён меў уласны герб Харитон, і, значыцца, шмат зямлі тут на Наваградчыне, і у наваградскай воеводы быў Харунжым. Гістарычная даведка. Пасада Харунжага Вялікага княства Літоўска была заснавана ў Вялікім княстве Літоўскім у 1499 годзе. Харунжы Вялікі Літоўскі насіў харугу, гэта дзяржаўны сцяг Вялікага княства Літоўска, пры князю падчас найважнейшых ганаровых мерапрыемстваў: каранацыя, пахаванне, узнагароджванне, а таксама падчас ваенных паходаў. Харунжы адказаў за захаванне дзяржаўнага сцягу, таксама вёў улік вайсковаабавязаных і праводзіў мабілізацыю. Стаяў ён зазвычай па правы бок ад вялікага князя. Паступова гэтая пасада стала толькі намінальнаю. Пасада Харунжага існавала таксама ў ваяводствах і паветах. Але наша гісторыя, паважанае панства, пойдзе зусім не пра Івана вось Вобрынскага і нават не пра ягонага сына Андрэя Івановича Вобрынскага, які, дарэчы, на пачатку 16 стагоддзя даслужыўся аж да сакратара вялікага князя і ездзіў, значыцца, паслом да Масквы вось ён. Ну, а гісторыя наша вось гэтага Вобрына пачалася
значна пазней, на пачатку 19 стагоддзя, калі вось гэтая ўся зямля, гэтая вёсачка, значыцца, была уласнасцю сапраўднага палкоўніка, ветэрана вайны 1812 года, значыцца, Константина Дунін-Раецкага. Дунін-Раецкія, паважаныя панства, они, конечно, были не такие знакомитые вось у нас на Беларуси, ну, те, крайне казали, на Литве, ну, як сапегі ці радзівілы. Але для сваёй бацькаўшчыны, вось для Літвы, для Беларусі, яны зрабілі вельмі шмат, паважаныя. Яны вось яшчэ ў 16 стагоддзі сталі пратэстантамі. І на працягу 200 гадоў Дунін-Раецкія, яны баранілі, значыць, сваіх аднаверцаў, вось, пратэстантаў, ад наступу касцёла. І вось у 1627 годзе мінскі воевода Гедеон Дунін-Раецкі нават падпісаў вельмі тайную дамову са сваім аднаверцам, з гэтым шведскім каралём Густам II. Вось. І пасля гэтага Дунін-Раецкіх пачалі абвінавачваць у тым, што яны як бы хочуць разарваць вось гэты саюз, гэтую унію з палякамі. І толькі вось уладар вобрана вось гэтага граф Константин Дунін-Раецкі сваім удзелам, значыцца, у вайне 1812 года разам з палякамі супраць Расіі даказаў, што ніякага разрыву з Польшай яны ніколі не хацелі. Калі, паважанае панство, Наполеон пайшоў у паход супраць Расіі, то ён паабяцаў вызваліць Вялікае княства Літоўскае, значыцца, ад расійскага палону. І наша такая патрыятычна настроеная шляхта, яна пайшла змагацца разам з Наполеонам супраць Расіі. І вось Адам Міцкевіч у сваёй славутай паэме «Пан Тадэуш» вельмі добра перадаў вось той настрой. Ён там піша, што «Дзе бітва? Хлапцы пытаюць і зброю рвуць, жанкі руки уздымаюць, з Наполеоном Бог, Наполеон з нами». Гістарычная даведка. Вайна 1812 года паміж Францыяй і Расіяй з'яўляецца адной з важнейшых падзей у гісторыі Беларусі 19 стагоддзя. Беларускія землі адразу апынуліся ў цэнтры ваенных дзеянняў. У адрозненні ад Расіі, дзе вайна 1812 года набыла статус айчыннай, ваенныя дзеянні на Беларусі сталі крыніцай грамадзянскага канфлікту. На баку Расіі ваявала каля 130 тысяч жаўнераў з тэрыторыяў былога Вялікага княства Літоўска, якіх прымусова забралі ў войска на 25-гадовую службу. На баку ж Наполеона ваявала каля 25 тысяч жаўнераў, у асноўным дабравольцаў, пакліканых часовым урадам Вялікага княства Літоўска. Пасля разгрому наполеонаўскіх войскаў частка беларускіх палкоў адступіла і ваявала ў Еўропе. Дык вось, паважанае панства, уладар вось гэтага вобрана граф Константин Дунін-Раецкі быў адным з першых, хто адклікнуўся на заклік Наполеона. І 31 ліпеня 1812 года ён узначаліў 19-й полк драгунаў Вялікага княства Літоўскага, гэта значыцца Беларусі. Ну і ён прайшоў шлях вось ад Барадзіно і да Нямецчыны. Ён праславіўся вельмі пад Березіно, калі ішла пераправа наполеонаўскіх войск праз гэтую рэчку, адбіваючы такія шалёныя атакі расійскіх войскаў. А яшчэ ён вызначыўся пры бітве пад Гамбургам пад камандаваннем жалезнага маршала Даву. Ну, а калі Наполеон адрокся свайго трона, то уладар вобрана Константин Дунін-Раецкі надоўга некуды знік. І сюды вось у Вобрына ён прыехаў уже зусім пры іншых абставінах. І вось сюды, паважаны, у Вобрына палкоўнік Константин Дунін-Раецкі прыехаў недзе праз гадкоў 20 пасля вайны. Ну і пакуль ён здабываў сабе славу ў баях, то тут вось у ягоным Вобрыне, значыцца, ягоны палац быў разрабаваны і зруйнаваны. Вось так. Ну і мясцовыя сяляне, значыцца, думалі, што іхні пан ужо сюды больш ніколі не вернецца. Але Дунін-Раецкі прыехаў. І прыехаў не з пустымі кішэнямі, дзе ён адразу ж узяўся тут за будаўніцтва сабе новага палаца. І праз 2 гады, у 1839 годзе, у Вобрыне паўстаў шыкоўны палац. Палац Дуніна-Раецкага, які здзіўляў усю навакольную шляхту і вонкавым выглядам, і
унутраным. Ён быў вельмі багаты на карціны розныя і скульптуры. Ну і мясцовая шляхта ніяк не магла зразумець, адкуль у Дуніна Раецкага столькі грошай. Ну, прыехаў такі, беларускі граф Монте-Крыста. А ўся справа ў тым, паважанае панства, што тады ў тыя часы ніхто пра напалеонаўскі скарб нават ведаць не ведаў. Напалеонаўскі скарб у нас на Беларусі пачалі шукаць толькі праз 100 гадоў пасля вайны. У 1912 годзе тут з'явіліся на Беларусі толькі шукальнікі гэтага скарбу. І ніхто не ведаў тады, што гэта менавіта уладар Вобрына Канстанцін Дунін Раецкі са сваім 19-м уланскім палком абараняў гэту пераправу праз Березіно, дзе па пантонным гэтым мосце ішлі не толькі французскія салдаты, а куды ішлі і вазы з нарабаваным добром з Расіі. Можа, таму ён так доўга не вяртаўся сюды, а закапаў дзесьці тут у лесе пару вазочкаў гэтага напалеонаўскага скарбу. І толькі пазней, калі ўсё уціхлася, вярнуўся і на гэтыя монте-крыстаўскія грошы пабудаваў тут сабе палац. Пабудаваўшы тут у Вобрына палац сабе Дунін Раецкі, хуценька увесь гэты маёнтак свой перапісаў на сваю дачку, на Соф'ю, перад гэтым выдаўшы яе замуж за свайго баявога сябра, за Юзефа Кашчыца, які, дарэчы, з'яўляўся яшчэ і сябрам Адама Міцкевіча. Ну і Кашчыцам і належала Вобрына аж да 1939 году, да самага прыходу сюды бальшавіку. І Кашчыцы тут і развярнулі добрую гаспадарку. Дарэчы, гэты дом, гэта тут колись жыла прыслуга Кашчыцаў. Ну, жылі тут людзі, якія працавалі у Кашчыца на гаспадарцы. Правда, паважанае панства, я хацеў вам сказаць, што сам Юзеф Кашчыц тут у палацы гэтым Вобрыне пажыў вельмі мала. А будаваў гэтую сядзібу, ўсё разбудоваў далей ягоны сын Канстанцін. Ну, а чаму Юзеф пакінуў Вобрына, я вам зараз распавяду. Уся справа ў тым, што ён быў вялікі патрыёт сваёй бацькаўшчыны. І калі ў 1830 годзе пачалося шляхецкае паўстанне, то, канешне, Юзеф прыняў удзел у гэтым паўстанні. І тут на гэтай тэрыторыі сябе сабраў, атрад у 1000 чалавек. І 22 ліпеня 1831 года Юзеф разам са сваім атрадам уварваўся ў Новагрудак і вызваліў там усіх палітзняволеных. Ну і за гэта, канешне, царскія ўлады абвясцілі яго злачынцам першай катэгорыі, а за гэта, панове, шыбеніца. Ну і калі паўстанне было задушана, то Юзеф Кашчыц эмігрыраваў у Францыю. А тут застаўся, значыцца, ўжо на гаспадарцы ягоны сын Канстанцін. Канстанцін Кашчыц, ён, панове, ён захаваў усю спадчыну свайго дзеда, палкоўніка Дуніна Раецкага, а таксама яшчэ больш пачаў разбудоўваць гэту вобрынскую сядзібу. Тут, панове, зверху была глядзельная пляцоўка, а ў сярэдзіне гэта тут ускрозь лёхі такія вялізныя, дзе захоўваліся всякія там, саленні, варэнні, сыры ляжалі. Ну, а там стаяў палац. Канстанцін Кашчыц яшчэ больш разбудаваў гэты палац. Палац быў вельмі прыгожы. Ну, але падчас Другой сусветнай вайны, паважанае панства, сюды прыйшлі партызаны і ўсё спалілі. І на сённяшні дзень ад гэтага ўсяго засталіся адны гэтыя разваліны.
з усіх будинкаў, паважаны, вось гэтага вобрынскага маёнтка, тут у такім, ну, больш-менш стане захаваўся такі вось гэты будынак. Ён быў тут пастаўлены ў 1912 годзе кашчыцамі. І гэта, панове, панская стайня. Тут стаялі пародзістыя коні паноў кашчыцаў, значыцца. І, дарэчы, я ў вёсачцы бачыў яшчэ тут аднаго такого пародзістага коніка. І, мажліва, той конік нейкі яшчэ і родзіч тым коням, вось якія тут стаялі ў гэтай стайні і грызлі моркву, бульбу і бурачкі. Ну, яка ж, панове, сядзіба, канешне, без парка. Тут, у Вобрыне, у Кашыцаў быў цудоўнейшы парк. Гэта зараз гэты парк нагадвае проста звычайны беларускі такі лясочак. А колісь жа тут былі алеі. Тут жа стаялі альтанкі вось. І паміж гэтых альтанак каля дрэў прагульваліся панічы з паненкамі, ды размаўлялі пра розныя там лямуры. Ну, гэтыя, ну, я маю на ўвазе не тых лямураў, вось малпаў абезьян, а я маю на ўвазе лямуры, ну, карацей, мяне зразумелі. Ну, і вось на сённяшні дзень у парку тут, праўда, лямураў ніякіх я не знайшоў, не ўбачыў, ну, а дрэвы засталіся. Константин Кашыц, паважаны, ён меў такі дух непакорны, які ягоны бацька Юзаф быў такі, ён як ягоны дзед Константин, вось палкоўнік Дунін Раецкі, дарэчы, у гонар якога і назвалі гэта Константина. Ну і вось калі Кастусь Каліноўскі заклікаў хлопцаў, каб выйти са зброі ў руках, каб бараніць сваю незалежнасць, бараніць сваю бацькаўшчыну, Кашчыц падтрымаў Кастуся Каліноўскага. І вось тут недалёка адбыўся бой паміж паўстанцамі і карнікамі. І падчас гэтага бою палегла вельмі шмат тут паўстанцаў, і атрад адступіў, а вось Кашчыц, ён тут застаўся дзеля таго, каб пахаваць тут сваіх баявых сяброў. І на ўскрайку парку свайго ён пахаваў сваіх баявых таварышаў. І на магілах паставіў крыжы, а пазней паставіў вось гэты помнік. І гэты помнік прастаяў тут і пры царскай уладзе, і пры польскай уладзе. А вось калі сюды прыйшлі бальшавікі, то яны ўсё тут проста зруйнавалі.
Пасля паўстання Канстанціна Кашыца арыштавалі і саслалі ў Сібір на катаргу. А праз 2 гады ён вярнуўся назад вось сюды на радзіму, і яго тут прымусілі падпісаць акт аб продажы ўсіх сваіх маёнткаў, а таксама ён быў вымушаны прадаць і свой дом у Рызе. І вось яму пакінулі толькі вось гэтая Вобрына, куды ён укладваў сваю і душу, і сэрца. Тут ён памёр, і тут яго пахавалі, вось побач з паўстанцамі, з яго баявымі сябрамі. А пазней прах Канстанціна перанеслі вось у гэты склеп, які збудаваў ягоны сын Фелікс. І вось тут ёсць валун вялізны такі, на якім выбіта, што ў гэтай капліцы знаходзіўся і прах героя вайны 1812 года, палкоўніка Канстанціна Дунін-Раецкага. У гэтым склепе вось была пахавана і дачка знакамітага палкоўніка Соф'я Дунін-Раецкая. І вось за саветамі чамусьці гэты склеп узялі і разрабавалі, павыцягвалі адсюль усе труны. І вось дзіўна, чаму не лічылася вандалізмам рабаваць панскія магілы. Быццам бы паны гэта былі не людзі, нейкія звері. Быццам бы мы не ўсе разам, як казаў паэт Максім Богданович, ляцім да зор. Апошнім уладаром гэтага вобрынскага маёнтка гэта быў Фелікс Канстанцінович Кашыц. Калі ў 1939 годзе сюды ўвайшлі бальшавікі, то ён паспеў збегчы. І недзе на Навагрудчыне, вось, каб ніхто не здагадаўся, што ён пан, ён пасвіў людскіх кароў вось, у людзей. Ну, а калі сюды прыйшлі немцы, то ён вярнуўся ў свой палац. І вось ён даведаўся аб тым, што немцы ў вайну хацелі тут у маёнтку зрабіць пастарунак. І ён захацеў папярэдзіць аб гэтым партызан. Ну, але калі ён сказаў партызанам аб гэтым, то ты яму, значыцца, прыставілі пісталет да галавы і сказалі, адкуль ты ведаеш? Значыць, ты працуеш на немцаў, і расстралялі Фелікса Кашыца. А ягоны палац тут узялі і спалілі. Раней, панове, тут быў толькі адзін вось панскі маёнтак. Вось вёсачкі гэта тут не было. Ну, а пасля вайны, калі ўжо пана тут не стала, то ўся прыслуга, якая колісь жыла пры пану, яна пачала будавацца вось тут, ставіць сабе побач вось з паркам сабе хаткі. Так вось і з'явілася гэтая вёсачка. Ну і пасярод вёскі, дарэчы, стаіць гэта гаспадарчая будыніна панская, гэта панская сыраварня, тут сыры варылі. Ну, а за саветамі тут быў рамонт трактароў, пасля гэта быў цялятнік. Ну, зараз тут, самі бачыце, нічога не мае. Ну, але, кажу, тут застаўся яшчэ пах таго панскага сыру. Вось, таму што тут вельмі часта з'яўляюцца мышы. Відаць, гэтыя мышы нешта чуюць. Ну, вось такая, панове, гісторыя. Скажу вам шчыра, скарбу напалеонаўскага я тут не знайшоў. Ды і навошта ён нам? Таму што сапраўдны скарб – гэта наша з вамі мінуўшчына. Гэта наша з вамі гісторыя і людзі, якія гэтую гісторыю стваралі. Поспехам, паважаны, ўсяго самага найлепшага. Да пабачэння!